Дзень добры, Навум Якаўлевіч. Сёлета Радыё Беларусь спаўняецца 55 год. Як змянялася канцэпцыя радыё за гэтыя гады? 55 гадоў таму назад гэта была радыёстанцыя «Савецкая Беларусь», якая вяшчала для нашых суайчыннікаў за мяжой, якія па розных прычынах пасля вайны засталіся за межамі нашай Беларусі. Скіраванасць радыё была на барацьбу з так званым буржуазным беларускім нацыяналізмам. Але з цягам часу функцыі радыё Беларусь пашырыліся і змяняліся. Радыё расказвала больш пра Беларусь, як жывуць беларускія людзі. Спачатку вяшчанне было толькі на беларускай мове, а потым з'явілася вяшчанне і на нямецкай мове. Але ўжо тады, калі Беларусь атрымала суверэнітэт, істотна змянілася накіраванасць нашага радыё. Яно стала працаваць на ўвесь свет ўжо як радыё незалежнай самастойнай Беларусі. І яно стала вяшчаць таксама і на англійскай мове, і на рускай мове. На сённяшні дзень у нас кругласутачнае вяшчанне ў інтэрнэце, ў FM-дыапазоне, праз спадарожнікі на 8 мовах. Мы працуем на ўвесь свет. І таму нам даводзіцца расказваць пра гісторыю, пра літаратуру, пра песні, безумоўна, пра палітыку, пра эканоміку. І гэта патрабуе ад людзей, якія працуюць у нас на радыё, выключных здольнасцяў. Мне падаецца, стаць супрацоўнікам Радыё Беларусь вельмі складана. У нас няма ніводнага супрацоўніка, які працуе на адной мове. Як правіла, працуюць на дзвюх-трох мовах. Канешне, калі чалавек працуе на англійскай мове, павінна быць бездакорнае вымаўленне. За выключэннем кітайскай мовы, бо на кітайскай мове у нас працуюць носьбіты мовы, грамадзяне Кітайскай Народнай Рэспублікі. Вялікую зараз ролю адыгрывае ў наш сайт. Цяжка было ўявіць 55 гадоў таму назад, што радыё яшчэ і паказвае, і друкуе, і што радыё гэта і фотаздымкі, гэта і відэарад. І нашым супрацоўнікам даводзіцца быць таксама і фатографамі, і аператарамі. А ці адчуваеце водгук ад радыёслухачоў? Мы супрацоўнічаем з Радыё 700, гэта нямецкае радыё, якое працуе ў паўночнай Вестфаліі. І ў нас вельмі многа слухачоў, якія слухаюць нас менавіта вот там, у Германіі. Яшчэ ў нас ёсць партнёр Радыё Артадоксія ў Беластоку. Гэта царкоўная радыё, праваслаўнае радыё, і нашы праграмы ў храмах гучаць. У Пакістане ёсць клуб аматараў Радыё Беларусь, якія, так сказаць, сочаць за нашымі праграмамі, прысылаюць нам паштоўкі і бяруць аўтографы ў нашых вядучых. Ёсць клуб аматараў вяшчання на кітайскай мове, у Швецыі. Нашы супрацоўнікі ездзілі ў Швецыю на сустрэчу з прыхільнікамі Радыё Беларусь. Ёсць такія людзі, якія займаюцца прафесійна радыёаматарствам. Яны нам прысылаюць рапарты аб тым, дзе яны нас слухалі, што яны чулі. Дзякую, Навум Якаўлевіч, і шчаслівага шляху Радыё Беларусь у сусветнай радыёпрасторы.